У Віцебску неўзабаве будуць судзіць 34-гадовага інспектара па спорце і турызме Верхнязвінскага райвыканкама Алексея Кісялёва. Яго вінавацяць у экстрэмізме. Справа датычыць ініцыятывы Павла Латушкі «Кадравы рэзерв для новай Беларусі». Ці шмат сёння апанентаў улады ўнутры чынавенства і ці ўплываюць яны на нешта? Гэта «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. А мой сённяшні гость – координатор кадрового резерву для новой Беларуси Юрий Губаревич. Вітаю, Юрий. Добрый день. Юрий, гэта ўжо не першая справа, прынамсі паводле сілавікоў кадровага резерву для новой Беларусі, і за гэта людзей як бы арыштоўваюць. Як вы самі думаеце, ці не палягчае ваша праграма працу для сілавікоў? Таму што калі чалавек запісваецца, яго за гэта арыштоўваюць, паколькі вы абвешчаны экстрэміскім фармаваннем. Яна могла бы полегчаць працу в адной толькі сітуацыі, калі б сілавікі мелі доступ да нашай базы дадзеных, тады б яны маглі тотальна, як яны ўжо давно задэкляравалі, прайсцісь па ўсіх удзельніках кадровага рэзерва, затрымаць усіх без выключэння і праводзіць свае антызаконныя дзеянні і суды. Аднак такога доступу яны не маюць. І збольшага гэтыя все сведчанні, якія мы мелі яшчэ на пачатак года пра тое, што все прыналежныя да кадрового рэзерва устаноўленыя, што ўсіх іх чакае немінулае пакаранне, яны з'яўляюцца хлуснёй. Так, нават тыя 15 асобаў, якія былі прадэманстраваныя ў відэо прапагандыстаў, з іх большасць на той момант заставалася на свабодзе. Зараз значная частка з'ехала, тому што яны не беспадстаўна апасаюцца пераследа. Аднак у сілавікоў не было ніякага доказа, што все гэтыя людзі маюць дачыненне да кадровага рэзерву. А вы дагэтуль прымаеце заяўкі з Беларусі, ці не? Так, мы прымаем заяўкі штодзённа. Доступ да увахода у кадравы рэзерв адчынены для грамадзян як Беларусі, які знаходзіцца як і ў краіне, так і за мяжой. Канешне, мы кожны раз нагадваем пра неабходныя меры бяспекі. І, в прынцыпе, калі людзі элементарную лічбу гігіены выконваюць, гэта працуе. Юрий, скажите, а навошта такі увогуле кадровы рэзерв зараз з чыноўнікаў, тым больш унутры Беларусі, калі як бы зразумела, што і рэпрэсіі ідуць, і поле для дзейнасці нейкіх арганізацый ці проста апазіцыі нязгодных з уладай проста зачышчанае. Это вельмі небяспечна. Небяспечна ўсё, нават небяспечна думаць не так, як патрабуе афіцыйная прапаганда, ставіць лайкі пад нечым. Но тым не менш, чалавечая прырода, ёй закладзена супраціў падобным дзеянням. І тыя удзельнікі, які прыходзяць кадравы рэзерв, яны таксама бачаць Беларусь іншай краіны. Это іх унутранае памкненне мець дачыненне да зменаў, якія павінны ўрэшце рэшт адбыцца в Беларусі. І проста сидзець чакаць, это не ў іх правілах. І гэтыя людзі далучаюцца да кадравага рэзерву абсалютна самастойна прымаючы такое рашэнне. Ну, калі чалавек, напрыклад, далучаецца да кадравага рэзерва з Беларусі, нейкі чыноўнік з райвыканкаму ці іншай структуры, то што гэта як бы дае гэтаму чыноўніку або вам? Ну, ён далучыўся, але ж ён там, а вы за мяжой. У нас розныя групы грамадзян Беларусі. Ёсць тыя, хто ўжо выехаў з краіны, такіх большасць, але значная частка тых, хто застаецца ў Беларусі. Таксама ёсць тыя, хто ніколі не меў досведа удзелу ў дзяржаўным кіраванні, але хацеў бы себе паспрабаваць у гэтым. Ёсць і былыя, ёсць і дзеючыя чыноўнікі. Так, насамрэч, у кожнага свая матывацыя. Я думаю, базовая матывацыя – это неабходнасць пераменаў у Беларусі. Але для тых жа дзеючых чыноўнікаў, калі чалавек мае сумленне, утаная адказнасць ему гаворыць, што неабходна праявіць сябе неяк, паказаць, што ты не проста вінцік з гэтай рэпрэсіўнай машыны, а ты па іншым баку. Адкрыта ён выступіць у Беларусі супраць дзеянняў рэжыма не можа. З'язджаць, можа быць, не для кожнага такая сітуацыя падыходзіць. Але далучыцца да дэмакратычных сілаў, у прыватнасці да кадравага рэзерва, это тое рашэнне, якое людзі прымаюць. Я маю на ўвазе хутчэй тое, што ён далучыўся, і які як бы для яго профіт, я не кажу зараз пра нейкія грошы, но ён жа і так на сваім месцы працы. Ці гэта проста нейкае абяцанне нейкага авансу ў будучыні, калі, напрыклад, у Беларусі зменіцца ўлада? Мы не раздаем такія абяцанні, но можна меркаваць, што чалавек, зрабіўшы выбар пасля падзеяў, скажем так, 2020 года, не чакаючы кардынальных зменаў, калі насамрэч
прыйдуць часы ўжо пасля дыктатуры Лукашенко, ён сведчыць пра тое, што ён не згодны з дзеяннямі рэжыма, што ён гатовы працаваць на пабудову дэмакратыі. Так зараз у гэтыя дні ён не можа это рабіць, але в будучыні для нас это з'яўляецца каштоўны кадр, бо, канешне, пасля перамогі жадаючых паўдзельнічаць у зменах будзе ў дзесяткі і ў сотні разоў болей, але пытанне, ці гэтыя людзі проста ловяць кан'юнктуру, ці яны насамрэч мелі перакананне за сённяшнія дні, калі Беларусі не все так проста. А ці ёсць небяспека, што туды запішуцца, напрыклад, сотні або нават тысячы людзей, якія ўсё ж такі падтрымліваюць рэжым Лукашэнкі, сілавікі, спецслужбы, агенты? Мы не выключаем, што сярод 700 удзельнікаў кадровага рэзерву, якіх мы маем на сённяшні момант, ёсць некалькі, а можа быць цэлы дзесятак агентаў, прадстаўнікоў спецслужбаў ці прапагандыстаў, бо наша сістэма бяспекі не дазваляе кантраляваць асабістыя дадзеныя на ўваходзе кожнага удзельніка, бо это павялічвае рызыкі іх деананімізацыі. Ёсць розныя этапы ўдзелу, і калі ўжо людзі прымаюць нейкіх не онлайн, а офлайн мерапрыемствах удзел, то тут мы больш падрабязна вывучаем анкету кожнага і стараемся вызначыць, што гэта за чалавек, з якой сферы ён прыйшоў. Таму так, на этапе простага запісу, на этапе прагляда відэакурсаў, якія могуць быць даступныя, у тым ліку і праз YouTube, на этом этапе могут быть агенты. Но я не скажу, что их колькость занадто великая. Для спецслужбаў дастаткова, ось там, дзе яны маюць магчымасць атрымаць хоць нейкую дадатковую інфармацыю пра то, якія падзеі ў планах кадровага рэзерву, і калі будуць чарговыя адукацыйныя курсы, ну, туды яны накіроўваюць сваіх прадстаўнікоў. Для нашай сістэмы это не нясе ніякай небяспекі. А сярод тых чыноўнікаў, которые напісалі вам з Беларусі, ёсць нейкія чыноўнікі вышэйшага, чым райвыканкам звяна? Ёсць чыноўнікі рознага ўзроўня. Я хочу сказаць, што ёсць дастаткова высокага, але тыя людзі, з кім мы непасрэдна камунікавалі, яны ўжо знаходзяцца па-за межамі Беларусі. Тыя, хто тут внутры Беларусі, так, як ужо было сказана, калі у чалавека ёсць унутраная патрэба распавесці пра сябе больш, чым патрабуе наша анкета, мы ідзем насустрач і камунікуем. Аднак тут таксама у нас ёсць пэўныя пратаколы бяспекі, бо мы вельмі шмат адсочвалі такіх спробаў інфільтрацыі, калі пад выглядам шэраговага удзельніка нам пісалі прадстаўнікі спецслужбаў, якія, магчыма, перахапілі доступ да пошты гэтага чалавека і спрабавалі такім чынам атрымаць пацвярджэнне яго знаходжання ў кадровым рэзерве. Мы вельмі асцярожна ставимся до подобного кшталту запытаў і перапіскі. Разумеем, што любое сведчанне з нашага боку, калі чалавек знаходзіцца ўнутры Беларусі, яно можа быць выкарыстана супраць удзельніка і пасля выкарыстана падчас судовых працэсаў. Таму служба ўнутранай бяспекі працуе, і я спадзяюся, што это дазваляе мінімізаваць рызыкі для удзельнікаў кадровага рэзерву. А на вашу думку, сёння, вось, напрыклад, чыноўнікам, которые не падтрымліваюць дыктатуры Лукашэнкі, ім лепш не выхіляцца, працаваць на сваіх месцах, чакаючы, як многія кажуць, некага моманту X, дня X, ці ўсё ж такі вось звальняцца, запісвацца ў рэзерв, з'язджаць? Тут ёсць розныя падыходы. Як памятаеце, адразу пасля падзеяў 2020 году былі публічныя заклікі, што все мусяць звольніцца, і это абрыне сістэму Лукашэнкі. Аднак такое не адбылося, хаця ў некаторых сектарах звальненні былі рэальна масавыя, тое ж Міністэрства замежных спраў. Ну, в прынцыпе, можа, не зусім удалы прыклад, бо і аб'ём працы значна скараціўся ў МЗС беларускага, то адтуль сыходзілі дзесяткамі. Это не абрынула сістэму. А маё прыватнае меркаванне, як чалавека трошкі знаёмага з дзейнасцю чыноўніцкага апарата, палягае ў тым, што тыя людзі, якія маюць сумленне, калі яны не сутыкаюцца з неабходнасцю выканання злачынных загадаў, калі яны знаходзяцца на звычайных адміністрацыйных пасадах, дзе адказнасць за эканоміку, за забеспячэнне нейкіх патрэбаў насельніцтва, там, адукацыю, медыцыну ці штосьці яшчэ, яны павінны захоўваць свае месцы, бо, знаходзячыся ўнутры сістэмы, яны разумеюць, як яна працуе. Размаўляючы нават з чыноўнікамі, якія некалькі гадоў, дзесяткі гадоў працавалі раней, яны гавораць, што так, кожны год это ўжо велізарны адрыў ад разумення сітуацыі ўнутры. І нам патрэбныя будуць тыя кадры, якія таксама будуць
дапамагаць пераймаць кіраванне сістэмай без неабходнасці выбудоўваць все фактычна з нуля, абсалютна з нуля, сіламі тых людзей, якія ніколі не працавалі ў сістэме дзяржкіравання, не ведаюць, што это такое. Вы казалі пра 700 чалавек, якія нібыта накіравалі вам заяўкі, невядома колькі з іх з Беларусі, нават калі палова, то 350 чалавек, але для того, каб кіраваць дзяржавай на розных пасадах, трэба десяткі тысяч людзей, як мінімум, я думаю. То бок гэтыя людзі павінны будуць працягваць працу пасля некай перамены. Вядома, колькі з Беларусі, у нас 34% людзей, якія ў анкетах пазначылі, што яны з Беларусі. Так, значная частка тых, хто зараз в кадровым рэзерве, яны не мелі досведа раней удзелу ў дзяржаўным кіраванні. Хаця тут добрыя таксама ёсць паказчыкі, што больш за 55% это тыя, хто мелі добры менеджерскі досвед, кіравалі калектывамі ад некалькіх чалавек да некалькіх нават сотен чалавек. А што тычыцца тых, хто ў Беларусі, так, канешне, іх досвед будзе запатрабаваны, і ў першую чаргу будзе стаўка рабіцца на тых, хто ўжо задэклараваў свае дэмакратычныя погляды, жаданне пераменаў. Канешне, ў кожнай сітуацыі людзі будуць правярацца і пераправярацца. Для тых, хто не меў досведа кіравання, мы прапануем адмысловыя праграмы, каб іх навучыць там на еўрапейскім тым жа самым прыкладах. А ў Беларусі на сёння ў сістэме дзяржкіравання, кіравання дзяржаўнымі паслугамі занята порядка 200 тысяч чалавек. Тут я кажу і пра сістэму ЖКХ, і адукацыю, медыцыну, это велізарная колькасць людзей. Аднак замены патрабуе не так жа і шмат. Это ключевыя пасады, это па нашых падліках ад 1,5 до 4,5 тысячаў. І ў хуткім часе мы запусцім такі праект, як кадравая матрыца рэформ, дзе кожны жадаючы зможа для сябе пазначыць тое месца, якое ён бачыць у перспектыве, на якім ён можа рэалізаваць свае здольнасці ў Новай Беларусі. І калі не мае на сёння адпаведнай кваліфікацыі, то будзе разумець, да чаго трэба імкнуцца. І гаворачы пра гэта 1500, возьмем любое міністэрства. Дастаткова ввесці каманду ў 1,5-2, максимум десяткі чалавек, якія зоймуць ключавыя пасады міністра, намеснікаў, кіраўнікоў дэпартаментаў і аддзелаў. Міністэрства надалей будзе працаваць абсалютна па-новаму. Тое ж самае тычыцца і выканкамаў. Кіраўнік выканкама, яго намеснік, адказныя за нейкія важныя профільныя аддзелы. І не трэба звальняць увесь штат у некалькі дзесяткаў, а то і сотен чалавек, калі размова пра абласны ці буйных гарадоў узровень. Все гэта вельмі лёгка пераймаецца, нам важна падрыхтаваць такія каманды, якія змогуць працаваць ужо па-новаму і ў новай дэмакратычнай Беларусі. Але калі вы гаворыце пра людзей, якіх трэба замяніць бо? Замяніць, таму што ў першую чаргу шмат хто з іх прымаў удзел у рэпрэсіях, выконваў злачынныя загады. Тут мы гаворым не толькі пра сілавы апарат, міліцыю, судовую сістэму, але і пра кіраўнікоў адпаведных ведомстваў, міністэрстваў альбо выканкамаў, якія звальнялі сваіх падначаленых за адрозныя ад афіцыйных палітычныя погляды. Такія людзі не павінны знаходзіцца на пасадах. Другі крытэрый – это ўзровень кампетэнцыі. Там вельмі шмат людзей сёння прыходзяць у чыноўніцкі апарат, не валодаючы адпаведнымі ведамі і здольнасцямі, і адзіная іх станоўчая для рэжыма якасць – это паслухмянасць і выканальнасць загадаў. Такія людзі не змогуць працаваць у новай сістэме, дзе трэба будзе арыентавацца не на патрэбы вышэйстаячага кіраўніцтва, а на патрэбы грамадства, людзей, выбарцаў. Сістэма натуральна падлягае глобальнай велізарнай рэформе, і эту рэформу лепш рыхтаваць загадзя, чым сутыкнуцца з падобнымі выклікамі ў дзень пераменаў. А ці сёння гэтыя людзі, чыноўнікі, которые не згодныя з рэжымам Лукашэнка, але ўнутры сістэмы, ці яны могуць, на вашу думку, на нешта ўплываць? Кожны на сваім узроўні, напэўна, можа, глобальна хутчэй за ўсё не. І у нас шмат прыкладаў, калі людзі стараюцца, нават атрымаўшы нейкія злачынныя загады, стараюцца іх абыходзіць. Калі размова ідзе пра звальненне падначаленых, яны могуць фармальна аформіць загады звальнення, але перавесці людзей на іншыя пасады, альбо рэкамендаваць іх у іншую сістэму, калі это добрыя спецыялісты.
Штосьці сабатуецца, пра гэта гаворыць і рэгулярна і сам Лукашенко, бо ён хацеў бы жорсткага выканання в рамках выбудаванай ім вертыкалі ўлады, але на кожнай нарадзе ён гаворыць, што ягоныя загады проста не слухаюцца і не выконваюцца. Людзі, все залежыць ад таго, наколькі людзі арыентаваныя на патрэбы краіны, грамадства, ну і прынамсі нейкага свайго бліжэйшага атачэння. Калі гаворым пра рэгіянальную ўладу, кожны добры кіраўнік горада ці раёна, ён будзе думаць перадусім пра то, што добра для людзей, якія жывуць на гэтай тэрыторыі, а не пра тое, каб выканаць загад, атрыманы зверху. Таму ёсць і пэўны сабатаж, і пэўная, скажем, праца не на карысць рэжыма, а на карысць звычайных грамадзян. Хаця рамкі это вельмі вузкія, і збольшага яны все вымушаны, чыноўнікі все вымушаны выконваць атрыманыя загады. Якраз днямі былі чацвёртыя годкі падзей 20-го году, тады шмат гаварылася пра раскол элітаў, яго не адбылося ў выніку. Скажыце, а што можа быць прычынай, нагодай для такога расколу зараз, калі ані пратэсты і збіццё людзей, і забойствы, і рэпрэсіі, ані вайна паўнамаштабная ва ўкраіне на гэта не паўплывалі? Можа быць сукупнасць гэтых фактараў, бо, скажем, змены падзеяў на фронце, яны таксама востра абмяркоўваюцца ў чыноўнічым апараце. Ось апошняя сітуацыя з заходам ВСУ у Курскую вобласць, яна жыва абмяркоўваецца, ну, прынамсі, на рэгіянальным памежным узроўні выканкамаў. Да нас заходзяць такія звесткі, што людзі пачынаюць запытвацца, калі падобнае адбудзецца ў нас, калі на нашу тэрыторыю зойдуць гэтыя войскі, што нам рабіць? І па нефармальных каналах яны звяртаюцца да тых жа прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, каб атрымаць адказ і хаця б нейкае ці супакаенне, ці разумення, што рабіць у падобнай сітуацыі. Таму не так все стабільна ўнутры. Самі разумееце, што Лукашенко абапіраецца сёння не столькі на грамадскую падтрымку, якая цалкам адсутнічае, а на сілавы апарат. А сілавы апарат ён можа трымаць у кулаку толькі тады, калі гаворыць пра магчымасць дадаткова спрыяння ягоным дзеянням з боку Расіі, што ніякая ні ўнутраная, ні знешняя пагроза не застанецца без рэакцыі Крэмля. Але, як бачым па падзеях у Курску, нават пагрозы ўнутры тэрыторыі Расіі, яны з імі не здольны Крэмль спраўляцца. Это сігнал для чыноўнікаў, дзе ізноў-такі пачынаюцца новыя бурленні, новыя абмеркаванні. Юрый, скажыце, а будучы кіраўнік або кіраўніцтва Беларусі, ўсё ж такі, на вашу думку, гэта будуць касцякі, гэта будуць чыноўнікі, якія сёння кіруюць, ці гэта будуць все-таки дысідэнты, якіх вы прадстаўляеце? Маё вялікае чаканне і мара, каб это былі людзі, якіх абяруць самі беларусы. Калі яны давераць гэтыя пасады дысідэнтам, значит, так і ёсць. Калі яны палічаць, што сярод чыноўнікаў ёсць нехта варты даверу і выбары пройдуць дэмакратычна з падлікам галасоў, значит, это будзе рашэнне саміх беларусаў. Наша задача пераконваць, што все ж такі тыя стратэгіі і шлях для Беларусі, які прапаноўваюць сёння дэмсілы, ён на парадак лепшы і значна больш прымальны для звычайных выбарцаў, чым тая дыктатура, якую больш за 30 гадоў будуе Лукашенко. Чаму? Вы не кіравалі краіна, яны 30 год кіруюць, яны ведаюць все знутры, ведаюць тыя пагрозы, якія ёсць. Іншы адказ на гэта пытанне, так, яны кіравалі 30 год, і куды яны прывялі эту краіну. І зноў наступныя 30 год стагнацыі, таптання на месцы, навошта? Няхай паспрабуюць новыя людзі. Дзякуй вялікі, Юрый. Я нагадаю, што сёння маім госцем быў Юрый Губарэвіч, каардынатар кадравага рэзерву для новай Беларусі. Гэта ініцыятыва Павла Алтушкі, Народнага антыкрызіснага ўправлення. А для вас у Празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.